Пане, вспомни про заповедь свой, и николи не забывай про житё убогих Твоих. Встань, Пане, оборони справу свою, и выслухай просьбы тых, кто шукает Тебе. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Вітаю вас, дорогі сестри і брати в Єсусі Христі, у сьогоднішню 19-ю звичайну неділю, коли ми приходимо до Єсуса Христа, каб Богу сласти найсвятейшую хвяру, якою я складаю у інтенції всієї нашої супольності парафіальної, так само за усіх святарів, які працювали і працюють у нашій парафії. Ксьонц Пралат складає Богу ахвяру, душу святу я чистую за всіх. Амінь. Долучаю до этой ахвяри святої мши, так само молитву в інтенції всього роду Едварда Войніловича, слуги Божого, якого просим заступництва перед Богом, менавіта вертанні костьола святих Симона і Алени, Червоного костьола, який він побудував пам'яті своїх менавіта дітей Симонки і Алени. І так само дальша його опека над нами, нашими сім'ями, він, який з'являється взором віри, любові до Бога, терпеливості і, звісно, вірності Богу. Тому, взиваючи і просячи Його заступництва, нехай добрий Бог благословить нам на дальнейшую нашу життєву дорогу. Перепросим Бога за наші грехи, щоб ми могли годно скласти найсвятейшую ахвяру. Покаштуйте і убачте, який добрий єсть Пан. Покаштуйте і убачте, який добрий єсть Пан. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія поводле Яна. У той час абурилися на Єзуса юдеї за те, що Він сказав: «Я хліб живий, який сійшов з неба». І казали: «Ті не Єзус гета, син Юзефа, батько якого ми і маті ведаємо». Як же він каже: «Я сійшов з неба»? Єзус сказав йому отказ: «Не обурайтеся поміж собою. Ніхто не може прийти до мене, коли я Отець, який послав мене, не притягне його. І я воскрешу його в опошній день». У пророків написано: «Усі будуть навчені Богом». Кожен, хто почув від Отця і навчився, приходить до мене. І не тому, що хтось бачив Отця, тільки той, хто від Бога бачив Отця. Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто вірить у мене, має життя вічне. Я хліб життя. Отці ваші ели манну в пустині і померли. Гэта хліб, який сиходить з неба, каб той, хто з'їсть його, не помер. Я хліб живий, який сышоў з неба. Калі хто будзе спажываць гэты хлеб, будзе жыць вечна. А хлеб, які я дам, гэта цела маё дзеля жыцця свету. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Хвала Єсусу Христу. На віки вічні. Шановні сестри і брати, поважаний брат Станіслав, księże пробощ, дорогі люди, сьогодні не тільки ми
адзначаем дзень калейны в літургічным годзе, нядзелю, але і таксама молім Бога аб ласках Божых для наших сім'яў, нашага народа, як чуем, каб мы, наши души, не галадалі духовна, каб мы мелі гэты духовний хлеб, про який каже Єсус, тільки що почутає Слово Божие. Бо щоденний хлеб споживаем, але, увы, одыходим з этого світу. Бо ён, гэты хлеб, гэтая ежа штодзённая не можа нам даць жыццё вечнае. І таму Єсус конкретно кажа: адрывайцеся крыху ад гэтага штодзённага хлеба і скаштуйце хлеб, які я вам дам. Нават хлеб, які не з'яўляецца як тая манна на пустыні, бо і аднолькава яны, гэты народ абраны, паміраў. Я дам хлеб, які дае жыццё вечнае. І вось в гэтым кантэксце сёння мы распачынаем разважанне менавіта в святле нашага суайчынніка Едварда Вайніловіча, слугі Божага, які даверыў Христу менавіта на гэтыя словы і заўсёды імкнуўся, душою цягнуўся да гэтага хлеба. Бо яго дэвізам жыцця было заўсёды «так хацеў Бог». Гэта гаворыцца і сведчыць пра платформу, на якой хрысціянскай платформе ён стаяў. І гэты хлеб для душ нашых, дзякуючы якому і чалавек вытрымлівае праз усё жыццё і заслугоўвае на ласку неба. І зноў гэты наш суайчыннік, слуга Божы Едвард Вайніловіч, дае прыкладам свайго жыцця, бо ён ужо на дарозе на алтар, слуга Божы. Чаму? Таму што ён даверыў Єсусу, што менавіта прымаючы святую камунію, святое прычасце, гэты духовны хлеб можна і сягнуць да жыцця вечнага. І ён сёння, як слуга Божий, звяртаецца таксама да ўсіх нас, нашага народа, калі мы, здаецца, вельмі клапацімся, каб не галадаць, нашы дзеці, каб не галадалі, і каб мы мелі мір над галовамі, спакой. А Єсус кажа: я той спакой, хто прыме маё слово, будзе жыць у спакой. І таму, дарагія людзі, в контексте Євангелля хочу вас крышечку вернуть до першапачаткаў Едварда Вайніловіча, яго прысутнасці такой аб'яўленай для нас усіх. Бо ён напісаў успаміны 2 тамы, многа працы пакінуў пасля сябе, многа дзеяў, якіх ахапіць на сённяшні дзень яшчэ не так проста. Але і калі мы адкрылі яго духовную сторонку, а там безмежнасць. Бо хто можа вымераць любоў да Бога і бліжняга? Як гэта вымерваецца любоў, прабачэнне, цярпелівасць? Яна безмежная, яна вельмі глыбокая. Бо цярпелівасць бацькоў выхавання дзяцей ад маленства да дарослага, але для бацькоў мы ніколі не перестаем быць дзецьмі, нават невядома в якіх гадах. І тут нельга убачыць гэтую дыстанцыю, глыбіню гэтых добротаў Божых. І вось Вайніловічы, калі мы адкрылі крышечку яго духовный стан, мы ўбачылі, што гэтая асоба не толькі заслугоўвае увагі на сябе, бо гэта будзе вельмі завужана, а
Гэта як ад якой крыніцы святла, які прамень пашыраецца на весь наш народ. В святле Эдварда Вайніловіча, яго веры, любові Бога і ближняга. Так хацеў Бог. Прабачаць, церпець, рабіць добро і так далее. І хочу звернуць вашу увагу на тыя не так далёкія гады, 2004-2003 год, калі мы пожадали, хто ж такі быў фундатар Чырвонага касцёла. Перед гэтым яшчэ за святой памяці ксяндза Матусевіча Яна, які спачывае на Кальварыі, які в свой час передаў мне менавіта першы том успамінаў Эдварда Вайніловіча. І там открываецца веліч яго душы, як на пахаванні было такое слово, сказанае пра Вайніловіча. Падчас пахавання скажуць суайчыннікі слова Яна Лютовскага. Эдвард быў знічам, светачам, які свяціў асаблівым маральным святлом. Людзі, это на пахаванні пажылога чалавека, 81 год Эдварду было, калі ён памёр в 1928 годзе. Шведскі чалавек, дзеяч, палітычны і так далее, можна сказаць, і в якімсьці сэнсе такі багаты чалавек, будаваць святыні, як бачым Мінску касцёл святых Симона і Алены, будаваць сінагогу Клецку, дапамагаць, будаваць церквы, макраны, іншыя мясціны, дапамагаць мусульманам атрымаць мечеть, месца для пабудовы мечеці, як сённяшні мулла Абубекір Шабанович, які год таму назад на сустрэчы 625 год было, як мусульманы прысутнічаюць у Беларусі. На такім ужо пасля урачыстасці на прыёме ён сказаў асабіста в прысутнасці другіх, што Эдвард Вайніловіч дапамог нам тут мець мечеть у Мінску. Я маю, кажа, документ, подписаны Вайніловічам, прошение до цара. Поглядите, католик, хоч Эдвард Вайніловіч пише про себе, про свой род. Наш род розпочинався 400 з лишком годов тому. Був православний. Потім став греко-католицкий, католицкий. То есть это показывает, что Беларусь земля поразумения поміж веровызнаннями, змешанные шлюбы и родичи, свояки. То есть это говорит об такой толерантности, якая открывает нам для нашего народа приклад и для других народов. И вот тут, менавіта 2006 год, коли мы смогли организовать эти все документации поміж державами Польшею и Беларусью и перевозим останки Эдварда Вайніловіча у Мінск 11 червня. Пам'ятаємо эти величные сустрэчы. Але далі ви, старейшее покоління, пам'ятаєте, як був зворот до святої пам'яті кардинала Казіміра Свьонтка. Зверніть увагу на його Едварда Вайніловіча віру і його християнськість. Отримали доручення, глядели, працювали, і глядиш, в 2010 году далі розпочинається підрихтовка інформаційного процесу. Далі маємо цей інформаційний процес в 2016 году. Поглядите, велич слуга Божий Едвард Вайніловіч. І протяг беатифікаційний відкритий на сьогоднішній день. Тому, дорогі люди, хочу звернути вашу такую чуть-чуть увагу
сёння пачатку наших разважанняў, як в самым пачатку на адкрыцці гэтай паважнай такой канферэнцыі аб'яўлення Эдварда Вайніловіча як слуга Божий. Разам з усімі парафіянамі, вернікамі і людзьмі добрай волі Беларусі дзякуем добраму Богу за Божую міласэрнасць, якую ён аб'явіў нам у сённяшняй урачыстасці 10 красавіка 2016 года. Дзякуем кангрэгацыі да спраў святых за дазвол і распачацце працэсу беатыфікацыі ўжо слугі Божага Эдварда Вайніловіча. Дзякуем всім тым, хто прыйшоў, каб удзельнічаць у гэтай урачыстасці. Да слугі Божага Эдварда можна смела аднесці словы Святога Пісання: «Справедлівы будзе жыць у памяці вечна». Пачатак беатыфікацыйнага працэсу слугі Божага Эдварда Вайніловіча – гэта нішто іншае, як адкрыццё вселенскім каталіцкім касцёлам дзвярэй, каб ён прыйшоў да нас, а мы прыйшлі да яго. Пачатак беатыфікацыйнага працэсу – гэта магутнае рэха адкрытага папам Францішкам года міласэрнасці. 10-й год тады быў аб'яўлены годам Божай міласэрнасці. Браты і сёстры, цяпер крок за намі. Маліцеся в інтэнцыі беатыфікацыі слугі Божага Эдварда Вайніловіча. І пару слоў шаноўнага архібіскупа Тадеуша Кандрушевіча в той час, 26 жнівня, арцыбіскуп Тадеуш Кандрушевіч, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі, прывітальнае слова на адкрыцці навукова-практычнай канферэнцыі «Беларусь, Нясвіжскі край і Эдвард Вайніловіч». Глыбака паважаныя прэзідыум, браты і сёстры, удзельнікі прысвечанай нашай бацькаўшчыне, маляўнічаму Нясвіжскаму краю і слузе Божаму Эдварду Вайніловічу навукова-практычнай канферэнцыі. Сардэчна ўсіх вас вітаю. І не так давно в Мінскай святыні, некалькі да красавіка, жнівень, красавік, в Беларусі, в касцёле святого Симона і святой Алены адбылася знакавая для касцёла Беларусі распачацце беатыфікацыйнага працэсу слугі Божага Эдварда Вайніловіча. Ён увайшоў у нашу супольную гісторыю не толькі як будаўнік чырвонага касцёла ў Мінску, але таксама як дзяржаўны дзеяч, добры гаспадар і чалавек, які імкнуўся да развіцця міжхрысціянскага і міжрэлігійнага дыялогу. Ужо стагоддзе таму ён адчуваў патрэбу пошуку еднасці паміж хрысціянамі і паміж вернікамі розных рэлігій. Для ажыццяўлення гэтай сваёй думкі Эдвард Вайніловіч спансараваў будову не толькі каталіцкіх святынь, але таксама праваслаўных, яўрэйскіх і мусульманскіх, кажа арцыбіскуп Тадеуш. І гэта цэлае стагоддзе таму. Які праніклівы погляд на рэальнасць нашай краіны, в якой стагоддзямі мірна жывуць людзі розных веравызнанняў і нацыянальнасцей. Гэтым самым Эдвард Вайніловіч внёс важкі вклад в развіццё дыялогу і адносін паміж людзьмі розных веравызнанняў, што афіцыйна было пацверджана касцёлам на другім Ватыканскім саборе в дэкрэце пра экуменізм «Унітатис ред інтэграцыю» і дэкларацыі пра адносіны касцёла да нехрысціянскіх рэлігій. В сувязі з гэтым побач жывуць людзі розных веравызнанняў і культур, але наша планета – гэта агульны дом.
gdzie należy всім nam być. Виклики сучасності, особливо міграція, проблеми біженців, які звалилися на Європу, як сніг на голову, і яка веде до фундаментальних змінів старого світу. Потребують нового сенсування поміж людьми. На ландшафті Європи сьогодні не тільки криж, але і півмісяць. Це реальність, яку треба брати під увагу, каже владика. Прикладом може служити слуга Божий Едвард Ванілович. Даденая йому Богом таленти політика, господаря, будівника, він умацовував глибокою вірою. Менавіта тому його домінував широкий і повний любові відкритості до людей, інших віровизнань і культур погляд. Прикладом так само можуть служити сучасні відносини поміж людьми різних віровизнань у Білорусі. Сили для цього Едвард Ванілович черпає з духовних коштовностей, які своїм життям свідчив, дякуючи віри. Тому в ось такому контексті, дорогі люди, ми маємо постать Едварда Ваніловича, його крилатая така фраза, яку він завжди виказував менавіта в адрес других віровизнань. Нехай віруючі люди різних конфесій, кожен в своїй святині, і ми тут в своїй, на землі, во всім світі, славять одиного Бога на небі. Це чоловік, який так моцно розумів, що понад усі віровизнання, як до Ісуса прийшли фарисеї, яка заповідь найвеликша? Люби Бога і ближнього. Так і тут різні віровизнання, але коли ми любимо Бога і ближнього, ось вам слово Едварда Ваніловича. Тоді ми виходимо кожен зі своїх святинів, полюбивши Бога, ми робимо добро ближнім. Ось значення слов Едварда Ваніловича. Молитва об беатифікації Божого слуги Едварда Ваніловича. Отче Небесний, в славной особе Божого слуги Едварда Ваніловича, Ти відкриваєш нам велич Його християнського духу, любові і служення Богу і ближнім, що виявлялося в Його заклику повним покори, так хотів Бог. Черпаючи силу в молитві і сакраментах, він заставався вірним мужем і батьком сім'ї, державним діячем і будівником святинів. Святинів. Живая віра була його внутрішнім світлом, походнею добрині і справедливості до людей різних віровизнань, в яких завжди бачив брата і сестру, а дітям-сиротам був отцом і опікуном. Добрий Боже, дай і мені зрозуміти своє земне і християнське покликання. Открий серце моє на Твою святую волю, бо тільки тоді я змогу зробити більш доброго для своєї душі, сім'ї, батьківщини, християнського народу і всього чоловічства. Об'яви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Едварда и выслухай просьбу мою. Першую – это вертание Костела на хвалу Божию и добра духовного нашему народу. И другая просьба, чтобы наши суайчинники, браты и сестры, наши дети и внуки, чтобы открылись на Бога, на Божию милосердность и Божию любовь, то есть уверовали в Бога. Якую взношу до Тебе,
з надзеяй, што ў хуткім часе ён будзе ўключаны в лік тваіх святых. Амен. Молимся святого Отца за біскупів пресбітерів, каб яны вялі ўсіх визнавців Христа до єдності любові. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всіх охрещених, каб познаючи Євангелія Христа, яны завсёды выбирали дорогу Божьей заповедей. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Правди Божа, Ти святий, Ти криниця усялякої святості. Тому в єдності з усім костьолом світу, у перший день тижня, неділю, коли Єсус Христос воскрес і спаслав на апостолов Духа Святого праз Христа, просим Тебе, всемогутний Божа, освяти гэтые дары росою Духа Твоего, каб яны стали для нас телом и кров'ю нашего Пана Єсуса Христа. Ён, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ламав и раздавал своим учням, кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага все, бо гэта ёсць тело мое, якое за вас будзе выдано». Подобним чином по вечері взяв келіх, знов Тебе подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і пійте з яго все, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся в хвале. Вспоминаючи смерти з мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що зробив нас годними стоять перед Тобою і служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете. Удосконали его в любови разом с нашим папом Францишком, біскупом нашим Юзефом и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якія паснули в надзеі на воскрешение, про всіх, хто у Твоей ласці одышоў з гэтага свету, и дозволим убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебя, змилуйся над усімі нами, каб мы заслужили удел житті вечне, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Обранником, со святыми апостолами и всеми святыми, якія спрадвеку подобалися Тебе, каб з імі і ми хвалили і прославляли Тебе, праз Сына Твоего Єсуса Христа. Праз Христа, з Христом і в Христе, Тебе, Божа Ojca Всемогутний, в єдності Духа Святого, вся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амин. Молимся Отцу Небесному, як нас навчив Єсус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое,
приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Божа, збав нас от усього злога, дай ласкаво спокой у дні наші, нашому народу Беларусі. Допоможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольные от греху и захованные от усялякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і пришестя Збавце нашого Єсуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наш, але на віру Костела Твоего, і будь ласкавий, згодно з Твоєю волею, одарить Його спокоєм і єдністю, який живеш і володариш на віки вічні. Аминь. Спокой Божий, нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокою. Спокой, Спокой нам. здоровья. Спокой, здоровья. Спокой, здоровья. Спокой, здоровья. Гета ягнець Божий, вось той, який бере на себе грехи світу, благословленная, покликаная на вечеру ягоную. Пане, Я не вартый, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Тіла Христа, нехай заховає нас на життя вічне. Аминь. Видай креница добрыни могутной, сам Бог со свету у Тебе присутный, Ты для всех верный, знак мудрости Божией, вечной пригожей. Он з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Богу всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокої Христа. Дякуем Пану Богу. Одрочення вік золотий, узникла раптом уремети, шляхом судовним з дальніх країв прийшла до нас.